Жанчына працаздольнага ўзросту з вышэйшай адукацыяй. Гродзенскія медыкі сведчаць, гэта сярэднестатыстычны партрэт хворага на дэпрэсію. Псіхічныя расстройствы апошнім часам лідзіруюць сярод іншых захворванняў, і іх не трэба недаацэньваць, кажуць спецыялісты. Актуальнасць праблемы падкрэслівае абранне дэпрэсіі як галоўнай тэмы сусветнага дня здароўя, які прыпадае на 7 красавіка. Депресія здараецца хаця б раз у жыцці кожнага чалавека. Іншае пытанне, кажуць медыкі, што большасць гэту праблему пераадольваюць самастойна. Летась за дапамогай да спецыялістаў звярнуліся прыкладна 1800 чалавек з клінічнымі праяўленнямі дэпрэсіі. Пры гэтым штогод сотні тысяч ананімных зваротаў паступаюць на тэлефон даверу 170, які працуе ў вобласці з 2006 года. Акрамя таго, дапамогу псіхіятраў і психологов, жыхары в области могут атрымать у поликлиниках и стационарах. Адпаведные отделения працуюць на базе двух гродзенских больниц.